Добрый день! Я, селянин Маргарита, з'являюся екскурсоводом Народного літературного музею імені Панченка. Беларусь – краіна з вялікай гісторыяй, самабытнай культурай, унікальнай архітэктурай. Прыгожая і гасцінная, яна багата і на людскі талент, урэшце літаратуры. Вялікая кагорта паэтаў і пісьменнікаў ствараюць нашу сучасную літаратуру. Кожны з творцаў займае сваё пачэснае месца ў яе развіцці. Сваё месца ў літаратурным коле жыцця 20-го стагоддзя заняла творчасць Пімена Панченкі, народнага паэта Беларусі. Я вершы пішу, бо душа устрывожана, любоўю і болем за кожнага з вас. Пімен Панченка. У сярэдняй школе нумар 199 горада Мінска, што на вуліцы Пімена Панченкі, у 2003 годзе расчыніў свае дзверы літаратурны музей паэта, які працуе ўжо больш за 20 гадоў. Таму у вас, аматары паэзіі, ёсць 3 прычыны зазірнуць у народны літаратурны музей Пімена Панченкі. Першая прычына – даведацца гісторыю стварэння музея. Другая прычына – паслухаць цікавыя факты з жыцця Пімена Панченкі, якія расказалі сваякі паэта, і ўбачыць асабістыя рэчы з кватэры сям'і Панченкаў. Прайсціся ваеннымі дарогамі праз творы аўтара. Трэцяя прычына – заглыбіцца ў свет лірычных твораў Пімена Емельяновича, паслухаць іх у выкананні вучняў сярэдняй школы нумар 199 горада Мінска. Запрашаем вас наведаць народны літаратурны музей Пімена Панченкі.